Можна было падумаць, што ля кінатэатра Масква разгарнулася здымачная пляцоўка якога-небудзь фільма. Нездарма Мінск называюць самым папулярным горадам для кіназдымак. Рэтра-аўтамабілі, камеры, спецыяльнае святло. Вядома, рэжысёры з акцёрамі, якія, праўда, ішлі па чырвонай дарожцы лістапада. Сёлета яна пераўтварылася ў зорны шлях, бо ў бліскучых сукенках і вытанчаных касцюмах можна было ўбачыць народных, заслужаных артыстаў Беларусі, Расіі, Узбекістана і іншых краін. Побач з імі крошылі і кінамайстры-пачаткоўцы. Да, конечно, молодежь нужно вести за собой. За собой, как говорил один из крупнейших, так сказать, деятелей, политических деятелей и мыслитель победоносцев, он так говорил: слабо то государство, которое заигрывает с молодежью. Ее надо вести за собой и лучше в правильном направлении. Падчас урачыстасцяў быў уручаны спецыяльны прыз прэзідэнта Рэспублікі Беларусь за захаванне і развіццё традыцый духоўнасці ў кінамастацтве. Яго з рук намесніка прэм'ер-міністра Ігора Петрышэнкі атрымаў айчынны мультыплікатар заслужаны дзеяч мастацтваў Ігар Волчык. Арганізоўвалі мерапрыемства Нацыянальная кінастудыя Беларусьфільм, Мінгарвыканкам і Міністэрства культуры Рэспублікі Беларусь. Тое, што адклікнуліся і сёння прымаюць удзел 54 краіны свету, гэта азначае тое, што вельмі вялікая павага да нашай краіны, да нашай Беларусі. Вельмі вялікае жаданне прыняць удзел, таму што сёння, як і заўсёды на нашай тэрыторыі, заўсёды гасціна сустракаюць тых, хто да нас прыязджае з вялікімі планамі, з вялікімі надзеямі на сумесную і супольную працу. Расціслаў Янкоўскі, Геннадзь Давыдзька і вось пачэсная місія разбіць талерку аб штатыў відэакамеры выпала цяперашняму старшыні фестывалю, народнаму артысту Беларусі Александру Яфрэмову. Менавіта гэта сімвалізавала афіцыйны пачатак 27-го кінафестывалю «Листопад». Мне хочется, чтобы сохранилась атмосфера та, которая была при Янковском. Радость встреч, обилие переживаний, теплых, чувственных, интересных, обилие встреч, обилие хорошего кино. Я этого жду от фестиваля. Впрочем, думаю, что все ждут именно того же самого. Падчас адкрыцця перад гасцямі і удзельнікамі фестывалю з песнямі з фільмаў выступілі Александр Гайдук, Александр Чарнецкі, віртуёз-балалаечнік Александр Вараніша і арт-група «Беларусы», пасля чаго гледачоў ужо чакала непасрэдна кіно.